наш у змаганні нам допомагає, Бог наш переможця, так він перемог, страху больш не буде, радость нам прийшла, Ісус серед нас. І Он несе тяжар наш, отмиває нас, Бог наш переможця, так він перемог, страху больш не буде, радость нам прийшла, Ісус серед нас. Я буду жить, я не помру, Бог воскресла Христа, живе во мне, и вольный я в имя Иисуса. Я буду жить, я не помру, воскликну я, Тебе хвала, Христос пришел, я отчунял в имя Иисуса. Бог наш у змаганні откидыває темру, освятляє царство, это непохитно в імені Ісуса, ворог переможен, ускликнем разом все, разом все. Бог наш у змаганні откидыває темру, освятляє царство, это непохитно в імені Ісуса, ворог переможен, ускликнем разом все, разом все. Бог наш у змаганні откидыває темру, освятляє царство, это непохитно в імені Ісуса, ворог переможен, ускликнем разом все, разом все. Я буду жить, я не помру, мocу воскреслого Христа, живе во мне, и вольный я в имя Иисуса. Я буду жить, я не помру, воскликну я, Тебе хвала, Христос пришел, я отчунял в имя Иисуса. Добрый вечер, шановні телеглядачі. Ми раді знову зустрітися з вами у телекав'ярні «Вечірній Віцебск». Всім добрий вечір, Сяржук, як завсёды, Як раді завсёды, тебе то бачити. взаємно. Ну, сьогодні ми з тобою розпочинаємо святочний тиждень, тому що так відбувається, що ось вельми близенько один до одного знаходяться різні святи релігійні, різних конфесій. Але сьогодні вже другий день, так, увесь католицький світ святкує Великдень. Ось про гэта і будзе наша сённяшняя праграма. Вы ўжо здагадваецеся, хто будзе ў гасцях. Хто ў гасцях. Будзем пачынаць? Так. Яшчэ раз добрый вечар, шановныя тэлегледачы, і ў гэты святочны вечар мы рады прадставіць вам нашых гасцей. Ксёндз біскуп Олег Буткевіч, які заўжды прыходзіць у нашу студыю па вялікіх такіх святах. І ўпершыню у нас у гасцях айцец Андрэй Юхневіч, пробашч парафіі Маці Божай Фацімскай гарадскога пасёлка Шуміліна. Так, дакладна, вітаю сардэчна. Так, вітаю. Ну, і так атрымалася, што сёння панядзелак, мы сустракаліся ніяк раней у пятніцу, але свята ўжо надышло, прыйшло, і ёсць такая магчымасць. Давайце не як звычайна напрыканцы праграмы, а на пачатку павіншуем
людзей са святам. З задавальненнем сапраўды сёння маем другі дзень велікодных святаў і гэта радасць з воскресення Езуса Хрыста мы перажываем так, як гэта было калісьці ў той час у Палесціне, у Ізраілі, калі Езус воскрослы увайшоў да сваіх вучняў са словамі «Супакой вам». З гэтымі ж словамі воскрослы Езус звяртаецца і сёння да нас, людзей 21 стагоддзя, перамагаючы грэх і смерць. Таму гэтая падзея, якую згадваем, яна не толькі гістарычная, якая адбылася калісьці ў гісторыі, гэта заўсёды новая і рэчаісная падзея. І хочу павіншаваць усіх хрысціянаў, католікаў, праваслаўных, якія ўжо на гэтым тыдні будуць перажываць пасхальны трыдуум. Наступная нядзеля будзе нядзеляй з мёртвых паўстання нашага збаўцы з гэтым вялікім святам. Няхай Христос, які ўваходзіць у нашае жыццё і пажадаў застацца з намі, будзе нашай апорай, будзе нашай дапамогай, падтрымкай, надае сэнс нашаму жыццю і напаўняе нашае сэрца, нашыя дамы супакоем, радасцю і Божым святлом. Са святам усяго самага найлепшага. Дзякуй за віншаванне такое. І давайте адразу пачнем, напэўна, са свята. Што ж гэта за свята? Мы ўжо сустракаліся, размаўлялі як Пасха, што гэта свята вызвалення. Можна перабіваць, напэўна, адзін аднаго, калі што, і дадаваць. Ну, паколькі ўжо давялося павіншаваць, то свята Воскресення Езуса Хрыста. Гэта спаўненне, па-першае, чаму, скажем, для нас гэта такая важная рэч, спаўненне прароцтваў, якія былі дадзеныя у абраным народзе, абрэйскаму народу. Біблія, якая нам распавядае і мае за мэту паказаць чалавеку яго адносіны з Богам, паказаць шлях вяртання да таго страчанага раю, да якога мы былі створаны. І пакуты Езуса Хрыста, яго Пасха і як кульмінацыя яго воскресення, гэта здзяйсненне гэтага Божага плану вяртання чалавека да еднасці з самім сабой. І таму тое, аб чым сёння пойдзе размова, і тая дэкарацыя, якую бачым на гэтым стале, яна пра гэты момант нагадвае. Бо важнай ідэяй і з мэтай гэтай Пасхі Езуса Хрыста было вяртанне чалавека ў еднасці з ім, прабачэнне. Бо мы адышлі ад Бога праз грэх, праз непаслухмянасць, і Христос прагне нас дапамагчы нам вярнуцца ў еднасці з Богом. Адзін малады чалавек некалі запытаўся мяне, бо яму на працы такое пытанне задалі, менавіта чаму хрысціяне, католікі, але таксама ўсе хрысціяне празднуюць смерць егіпецкіх салдатаў, ці там этих всіх ваяраў, якія патанулі в Чырвоным моры. І калі ён прыйшоў в касцёл з такім пытаннем з працы, прынёсшы, чуе менавіта як распавед пра то, як там это все адбываецца, і сапраўды перамога, ізраільцяне перамаглі, а гэтыя егіпцяне патанулі. І чи хрысціяне святкуюць вот это затопленых, гібленых, так. Мы зусім інше маем вымярэнне. То есть, вот менавіта мы не святкуем гібель нейкіх егіпцян, толькі пераход Езуса Хрыста са смерці да жыцця. Так, вызваленне абранага народа, которым мы ёсць, як супольнасць хрысціян, як касцёл, як царква, в том вымярэнні. То есть, гэта ёсць наша свята на самой справе, бо гэта мы перажываем сваю таксама Пасху. Пан Езус паказаў, што з намі будзе праходзіць. Гэта наша гісторыя, которая нас чакае кожна. Вось уже сёння сказалі нават пра дэкарацыі, якая дапамагае нам адчуць атмасферу свята. А мы можам патлумачыць вось зараз тое, што знаходзіцца перад вамі на стале? Як называецца і чаму такога колеру, там што таксама усім жа ёсць сімвалічнасць. Вось гэтая фіялетавая стужка, гэта элемент святарскай вопраткі і вельмі важны, бо гэта сімвал святарскай улады. У літургіі мы называем стулай. І заўсёды, калі святар выконвае сваю святарскую паслугу, здзяйсняе сакраманты, і ў тым, да чаго прызначаецца стула менавіта такога колеру, это сакрамант споведзі,
Ось, нас заўсёды павінна знаходзіцца на святары, прыгадваючы аб тым, што ён зараз здзяйсняе Божую справу, што ён з'яўляецца ось гэтым распарадчыкам Божай ласкі. Тоже сімвал, от іменно, бо тут маємо крижі, в основному, коли вірники адыходять від сповіді святой, от іменно цілують криж, перше, що знак збавлення, але так само цілують кавалок матеріалу, який виказує владу святарську, тобто владу самого Пана Єсуса, як удячність за те, що отримав от іменно пробачення, дарування гріхів. Так от іменно так само має таке значення. І про статуетку нам яшчэ, напэўна, распавядзеце. Ксёндз Андрэй нехай скажа пра статуэтку, я ўзгадаю гэты сімвал ягня, найбольш, скажем так, распаўсюджаны і найбольш сімвалічны, можа так, які датычыцца гэтага свята, святого Воскресення. Як ксёндз Андрэй узгадаў, гэты сімвал паходзіць з гісторыі абранага народа, габрэйскага народа. І так як чытаем у кнізе выхаду, калі Бог, рыхтуючы як правобраз гэтае вызвалення на пачатку абранага народу свайго, пазней, каб даць у гэтым прыклад таго, што мае адбыцца з кожным чалавекам. Адным з такіх момантаў вельмі важных было гэта прыдбанне напярэдадні гэта выхаду кожнай сям'ёй габрэйскай ягняці, якое складалася ў ахвяру, яго крывёй пазначаліся дамы, вушакі ўваходных дзвярэй кожнага габрэйскага дома. Таксама быў вельмі важны правобраз, бо гэтая кроў ягняці была правобразам крыві Езуса Хрыста, якую ён праліў на крыжы. Адсюль гэты знак, які вельмі важны для хрысціянаў. Крыж — знак нашага збаўлення, знак Божай любові і міласэрнасці да кожнага чалавека. І сёння ў літургіі гэты вобраз ягняці вельмі часта выкарыстоўваецца як сімвал, і пра яго ўзгадвае таксама кніга «Адкрыцця», называючы Езуса Хрыста і ягняці забітым, але і жывым. І гэты сімвал заўсёды прысутнічае падчас гэтых урачыстасцяў. Так, Христос воскрес. Але так само цікава справа, чому от цей чоловік несе ягня, да, або, овечку, так, ягня. Я просто спочатку подумав, що це на ахвяраванне. Ну, от, менавіта цікава справа, що ні, тому що Христос ёсць баранкам ягнё, але так само кожны хрысціянін ёсць гэтым ягнём баранкам. І тут акуратне гэта прыпавесць з Евангелія паводле святого Лукі, дзе распавядаецца пра тое, што одна овечечка одлучилася ад стада і пайшла сваімі шляхамі. І вось гэты добры пастыр, вобраз Езуса Христа, зноў-такі, ёсць тым, хто шукае і оставляе всё это супольнасць, менавіта каб знайсці гэтую загубленую. І знайшоўшы, узрадаваўся, склаў яе менавіта тут выказана так, і прынёс да супольнасці. То есть гэта ёсць таксама сімвал Христа, які вяртае мяне в супольнасць, в єднасць касцёла, так само да тых, хто ёсць яго. І так само, што це самы найбольш старажытны вобраз, выява Езуса Христа. У хрысціян. І в старажытных катакумбах менавіта іх выяўлялі Христа не распятым на крыжы, не у воскресным, только менавіта такі. Гэта самы старажытны сімвал Езуса Христа, добрага пастыра. Я думаю, што зараз адкрылі для кагосьці такую, першыню такія веды. Магчыма. Ніколі не позна. Так. Ніколі не позна. Ну, і так як у нас уже атрыбут ёсць, які тычыцца споведзі непасрэдна, гаворка мы можам адразу нашым тэлегледачам распавесці, што асноўная сёння наша размова будзе пра споведзь, пра такую таямніцу. Давайте, можа, спачатку такое пытанне, адкуль яна ўвогуле ўзялася, гэтая споведзь? Калі адбылася, упершыню, калі ёсць такія звесткі? З чаго ўсё пачыналася? Увогуле, так як з кожным сакраментам, гэта з большасцю сакраментаў, гэта не, можам, скажем так, вынаходніцтва менавіта хрысціянства, а паколькі каранямі яно сягае часоў старога запавету, часоў аб'яўлення Бога абранаму народу, то тое, што сёння маем у выглядзе гэтых 7 таінстваў, яно ўжо было дадзена як правобраз у гісторыі, гісторыя абранага народу, у гісторыі адносінаў Бога і з габрэяў. І споведь, момант, калі чалавек, пакаяўшыся, атрымлівае прабачэнне грахоў, ён быў таксама рыхтаваны праз пэўнае прадпісанне, праз пэўнае
сімвалічныя рытуалы, якія Бог устанавливаў у габрэйскім народзе. Вось адсюль з гэтым звязаны таксама знаны такі вельмі выраз козёл адпушчэння. У габрэяў там адзін з абрадаў прадугледжваў выбраць са стаду казла, на якога ускладаліся рукі. Я зараз так спрошчана распавядаю пра яго. І гэта казла выганялася на пустыню. З той думкай, што якраз на яго пераходзілі грахі чалавека. І было таксама з гэтым звязана і зноў ж паколькі прабачэння грахоў ужо тады Бог усведамляў, што яно немагчыма без праліцця крыві. Яшчэ адным з такім правобразаў ачышчэння чалавека ад граху было з ахвяравання жывёлаў. Целят, коров, крывёй, якой Мойсей крапіў людзей на знак ачышчэння ад грахоў. Але гэта былі толькі правобразы. Кніга «Послание до Габрэяў» таксама ёсць в Бібліі, дзе сказано дословно то, што эксцэлленцыя кажаце, што без праліцця крыві няма адпушчэння грахоў. І мы бы не мелі споведзі святой, калі б не смерць Пана Ісуса Хрыста. І тое, што Ён памёр і жыве, дае нам гэту цудоўную магчымасць прыходзіць да споведзі і скарыстацца. Пасля хросту чалавек можа скарыстацца з ачышчэння грахоў, даравання правін, бо Езус пралівае за мяне кроў. І гэта ахвяра вечная, заўсёды трывае. Такі у нас універсальны наш Пан Езус. І тут, зноў жа, як бачым, мы зноў вяртаемся да таго знаку крыжа. Увогуле кажам аб тым, што кожны сакрамент з сям'і існуючых, пачынаючы ад хросту і заканчваючы сакраментам святарства, яны сваёй крыніцай беруць крыжовую смерць Езуса Хрыста. І таму апостол Павел у адным з сваіх пасланняў, звяртаючыся да супольнасці, казаў, што будучы сярод вас, я пастанавіў не ведаць нічога іншага, акрамя Хрыста і того укрыжаваных. Гэта для нас вельмі такі важны знак гэтай перамогі Хрыста над грахом і смерцю. Калі казаць увогуле, скуль гэтая патрэба ўзнікла, скажам, споведзі, яна з'яўляецца наступствам сапсаванасці людской натуры. Тут маем на ўвазе той першародны грэх, які нашы прабацькі здзейснілі ў райскім садзе. І калі былі выгнаныя з райскага саду, і ведаем, што тады анёл па сённяшні дзень забараняе ўваход і каб у гэты райскі сад, каб сарваць з дрэва жыцця. Але вось тут маем тую магчымасць, зноў жа, атрымаўшы прабачэнне грахоў, у гэтую рэчаіснасць Божага валадарства увайсці. І калі... Устанаўленне, самаўстанаўленне, момант устанаўлення сакраменту, споведзі, лічыцца тое, калі Христос дае ўладу святому Петру, спачатку кажучы, табе даю ключы ад валадарства нябеснага, што звяжаш на зямлі, будзе звязана там, на небе, што развяжаш на зямлі, развязана там у небе. І таксама потым распаўсюджвае гэта на ўсіх апосталаў в іншым фрагменце Евангелія, дзе кажа, што звяжаце, будзе звязана, развяжаце, будзе развязана. І яшчэ в Евангелії святого Яна, в 20 раздзеле, ён кажа, што менавіта каму вы адпусціце грахі, будуць адпушчаны, каму затрымаеце, будуць затрыманы. То есть воскреслый Христос уже пасля сваёй Пасхі перадае ту владу, якую мае сам для сваіх апосталаў. То есть толькі Христос, толькі сам Бог мае ўладу адпускання грахоў, не чалавек. І, дарэчы, скажам, гэта былі адны з першых слоў, якія прамовіў уваскрослы Христос да сваіх апосталаў. Ксёндз Андрэй згадаў, што калі вось у той першы дзень тыдня, калі апосталы былі сабраныя разам, ён прайшоў праз зачыненыя дзверы, сказаў «Супакой вам», і далей былі гэтыя словы. Дыхнуў, сказаў «Прыміце Духа Святога, каму грахі адпусціце, таму будуць адпушчаны, на кім затрымаеце, на тым будуць затрыманы». Вось адсюль адказ на пытанне, чаму мне трэба спавядацца і распавядаць свае грахі чалавеку. Ксяндзу кому-то. Кажуць жа так, што... Ці я не магу... Ёсць людзі, навошта і пайду тут нейкі чужы чалавек, калі можна, я паспавядаюся Богу напрамкі. Без пасрэднікаў. Некепская думка, бо таксама можам, павінны нават, і нават я б сказаў, штодня Бога прасіць прабачэння, калі штосьці не тое здарылася. І нават больш таго можам разлічваць, што Бог гэты грэх можа мне прабачыць.
Да? Ён, як бы мы тут про якія сімвалы не казалі, ён не звязаны тым, што робіць чалавек. Конечно, мы это выкарыстоўваем, бо зноў ж трымаемся той традыцыі, трымаемся літургіі, якая была ўстаноўлена, але Бог ён вольны. Вось. І таму, калі мы шукаем гэтага прабачэння, маем прагненне, да, свядомасць таго, што да, штосьці ў нашым жыцці было не так, то заўсёды можам разлічваць на тое, што Бог будзе да нас міласэрны. Касцёл пра гэта асабліва апошнім часам вельмі часта нагадвае. Вось парафія Маці Божай Фацімскай, да, якая згадвае, мае тытул аб'яўлення ў Маці Божай у Фаціме ў Партугаліі ў 1917 годзе. Маці Божая таксама пра гэта кажа, пра навяртанне, якое немагчыма без той ласкі, якую мы атрымуем у сакраменце споведзі. З тым, што ёсць розніца. Калі я сяду на прыпыначку сабе, чакаючы аўтобус, так, і буду шкадаваць за свае грахі і буду прасіць Бога аб дараванні прабачэння маіх грахоў, і споведзю, которой я іду сакраментальна, то есть нейкі знак выразны. Таму што толькі мае ўсе цяжкія грахі могуць быць адпушчаны толькі в споведзі сакраментальнай. На прыпыначку, недзе в лесе на сонейку лежачы, раптам мяне жаль прыйдзе, але гэта немагчыма, каб я атрымаў. Я не маю упэўненасці. Што адрознівае хрысціянскае пакаянне? Гэта ёсць выразны знак і выразныя словы. То есть святар прамаўляе словы Езуса Хрыста, і я адпускаю табе грахі, в імя Отца и Сына и Духа Святого, иди в супокой, Бог отпустил тебе грехи. То есть выразный знак и выразные слова, которые здійсняють во мне, эту перемену, мою Пасху. То есть переходжу з темри в світло, з граху до нового життя. На лужайці гэтага не пачую. Это не трымаецца. І як згадаў Ксёндз Андрэй, такі важны момант, да, менавіта чаму, дзеля чаго і быў устаноўлены вось гэты менавіта сакрамент паяднання, гэта упэўненасць. Чалавек такая істота, якая павінна быць упэўнена ў тым, што адбылося, да, што тое, што ён чакае, што ён да чаго імкнецца, гэта сталася. Бога ніхто ніколі не бачыў, бо ёсць духам, да, і, напэўна, кожнаму з нас, магчыма, хтосьці атрымае такую ласку, што шапне на вуха, да, што табе прабачаюцца грахі. У жыцці, скажам так, штодзённым мы маем гэтую магчымасць атрымаць знак, канкрэтны знак, што калі я шчыра, да, не ўтойваючы грахоў, распавёў усё на споведи перед Богом. Да, відомо, святар у этой ситуации виконує роль телефонной трубки. Ухо. Такое ухо. Він тільки слухає, але ми сповідаємося самому Богу. І коли мені святар, вислухавши мою сповідь, каже, я пробачаю тобі грахи, то для мене це вже служить знаком. Што гэты грэх уже можна лічыць сапраўды, не можна, трэба лічыць, што мне сапраўды ты грэх прабачаны, бо я аддаў ўсе свае грахі таму, хто мае гэтую ўладу. Каму Езус перадаў вас сакрамент святарства, эту магчымасць прабачаць грахі. Таму важная рэч знак, каб я быў упэўнены, што мне гэты грэх сапраўды прабачаны. А вось без просьбы, без зварота да святара, без зварота з Богу, грэх можа быць адпушчаны сам па сабе? Толькі ў выключных сітуацыях. Ёсць выключная сітуацыя, ёсць смерць чалавека. Калі чалавек памірае, не маючы магчымасці споведзі святой, так, то тады чалавек проста-напроста мае в сабе ўчыніць такое намер, шкадаванне, так, акт жалю, дзеянне жалю в сабе, што з любові да Пана Бога шкадую за мой грэх, які я здзейсніў, не маю магчымасці паспавядацца. І в момант смерці чалавек атрымае гэта асаблівае дараванне, то есть адпускаецца яму гэты грэх цяжкі. За хвілінку трэба сказаць, што такое цяжкі, што такое лёгкі, бо ідзе тэрыторыя, дзе цяжкасці і так далей. Але вот в тым не менш, што в момант смерці гэта ёсць такая прывілея. Если святара нема побач, Пан Бог ратуе душу людскую такім чынам, не? І, але раптам памянялася сітуацыя, самалёт набраў знову ўзровень, а вады ўжо не падае. Мне і так трэба... Мне ўжо нядобра зрабілася, баюся. Не, але тым не менш, проста я ўжо набраў вышыні, як бы так, то ўжо все нармалізавалася. Мне і так трэба схадзіць да споведзі.
То есть то, что в момент смерти могло быть отпущено мне, и так потребует сакраменту поєднання, да? То есть сакраменту покуты, споведи святой. То есть нема можливості просто так вот и отримати. Это зв'язано все з владою духовною. Ну і тут якраз була закронута вельмі важная такая тэма, момент звязаны з споведдю, гэта умовы. Ось, ну, каталіцкі касцёл. Да, Пры якіх умовах? Да, Бо што гэтыя умовы, ёсць- іх можна назваць, што гэтыя умовы, як увогуле рыхтавацца да споведзі? Так, і вось сярод іх ёсць іх, ну, мы іх вылічваем 5 гэтых умоў. Сярод іх ёсць дзве найважнейшыя. Фактычна ёсць адна, ось такі крытычны момант, да? Ось гэтая адна умова, яна абавязкова павінна быць споўненая. Ну, бо Бог падыходзіць да чалавека як у пэўнасці да свайго партнёра. Да? І нічога не дае нам на сілу. Але з другого боку падыходзіць да нас як да сваіх дзяцей, і як Jesús сказаў, што калі дзіця просіць у яго нешта, то не можа яму адмовіць. І вось жаль за грахі гэта тая просьба, якую я кірую да Бога, Божа, прабач. Ось, таму гэта першая і асноўная умова прабачэння чалавеку граху, пакаяння. Господі, зграшыў, сталася, цяжка, гэтага ўжо не вярну, прабач мне, бо я грэшны чалавек. Ну і з гэтага вынікае пазней пастанова, што я абяцаю Богу паправіцца, да, што ўсё ж такі да гэтага граху не буду больш, наколькі хопіць мне сіл, добрай волі вяртацца. Да, вось, это важны момант, калісьці, памятаю, часы камунізму, нам у школе казалі, вот добра, як быць са споведдзю, награшыў, пакаяўся і далей пайшоў грашыць. Не так проста. Ось, калі няма гэтага пакаяння, жадання змяніць штосьці ў сваім жыцці, на жаль, але Бог можа не прабачыць чалавеку, калі я, зноў жа паўтару, гэтага не жадаю. Ось. Ну і калі ўжо закранулі так прабегчыся, Ну, ўжо ўсе умовы да, то як бы ў нармальных умовах прыступаючы, першая рэч, вядома, трэба сабе прыгадаць. Да, вось тут зноў жа паняцце граху, што такое грэх? Ну і кажам аб тым, што грахом, адно з такіх дэфініцый ёсць парушэнне аднаго з 10 запаведзяў. З 10 запаведзей Божых, і трэба дадаць свядомае і дабравольнае парушэнне. Ось, ну, вынікае са слабасці нашай натуры. Ось, гэта першая умова, так званы рахунак сумлення. То есть перелічваю в голове, але перш можа так, што свядомае дабравольна, то есть ведаю, што гэта дрэнна, и хочу это зрабіць. То есть это и такое... раблю. И раблю. То есть а уже само хочу уже есть. И буду робить. Так, то есть вот это вельмі такі важный момент, да, что оно может знешне не быть проявление, да, бо я могу не зрабіць, але всередине мне ўжо моя воля захотела гэта. Это ўжо ёсць грэх. То есть нават я кажу, такая ситуация гипотетичная, что у меня сусед меня уже достал, можно сказать, я уже вырашил, я его зарублю, возьму, взял секеру, сховал кусты, завтра раніцай он идет до колодежа набирать воду, я вылезу з кустов, его зарублю. Але ночью этот сусед помер, например, был сердечный приступ и конец. И тут, да, до іншого колодежа. И просто не дошло до самого факту, але уже все подрихтовал, уже зарабил. То есть во мне, в себе, в моей воля пошла. Інтенція, да, намер, ён ужо быў. Так, то есть свядома і добровольна хачу гэтага, ведаю, што это ёсць зло, ведаю Божыя запаведзі, якія ёсць, і іх парушаю. Так что это вот такая справа, такая территория граху тяжкая, то есть свядома и добровольно. Если нема свядомости, то я не знал, что это, например, грех, то я уже не зраблю тяжкого граху. Або, например, меня примусили, то есть я не хотел, а меня заставили, не примус, то уже так само не будет тяжкого граху. Такие нюансы. Это распознается все внутри, человек может распознать в своем сердце. Як это? Тяжкий или не тяжкий? Вось, ну і ўжо тры умовы ўжо маем, рахунак сумлення, шкадаванне за грахі, шчырая пастанова выправіцца і сама споведь. Тое, што прыгадаю, тут важны момант, вядома, усіх грахоў, тым больш, калі не так часта надараецца споведь, вельмі цяжка прыгадаць. Да? І такім, як я заўсёды тлумачу людзям, першы крытэрый, да, на што маю абапірацца? На маё сумленне. Да, бо маем розум, волю і яшчэ такі апарат укручаны Богом у людскую душу. Гэта сумленне, якое сочыць менавіта, зверніце ўвагу, да? Мы можам нават не ведаць запаведзяў, але парушэнне той ці іншай запаведзі, на яго адразу рэагуе маё сумленне. Кажу, слухай, братка, ты вот не ведаю што, але штосьці нарабіў не так.
Ось таму, калі я гэта сабе ўсведамляю, і сумленне мне падпавядае, да, што з майго боку гэта быў грэх, то гэта ўжо як бы ёсць матэрыя да споведзі. Ну і важны момант, канешне, шчырасць. Што, маючы свядомасць, што я ў гэтым моменце спавядаюся не проста чалавеку, да, не святару, але я стаю перад Богам, то, канешне ж, няма сэнсу прыйсці і вось гэта назваць, а гэта не назваць. Вось праводзяць, калі штосьці там не дадаў, ну там такі грашок, ну не скажу там, можа быць, ці наадварот, ну бывае ж такое, што ну там сорамна ў нейкім граху прызнацца, тады споведь все, яна ануліруецца, ну калі можна так сказаць. Можа быць, я прашу прабачэння, момант, калі я сапраўды забываю споведзі, то ў пэўным сэнсе стрэс, тут зараз столькі ў мяне іх набралася і перажываю, каб чагосьці там не забыць. Часам бывае так, што паколькі сакрамент – справа Божай ласкі, нават Бог можа не даць на гэты момант усіх заўважыць маіх грахоў. І, звычайна, так ёсць, калі чалавек практыкуе гэтае паяднанне з Богам, то яны з цягам часу дзесьці новыя ўсплываюць у нашым жыцці. Але не гэта ёсць найважнейшае. Вядома, мы іх называем, каб, так як ужо ўзгадалі, каб іх змяніць у сабе, каб штосьці ўжо больш да гэтага не вяртацца. Але нават калі забыўся грэх шчыра, не без злога ўмыслу, то гэты грэх не прабачаецца. А можна, скажем так, як сказаць, не партыямі такімі, а калі так, ну вось блокамі так, сёння прыйшоў там, ой, там шмат народу, ну сёння я вось гэтыя грахі, а на наступны раз пра вось гэтыя распавяду. Немагчыма. Ачышчэнне якое... Мы ёсць цэласныя, мы не маем чуть-чуть сэрца тут, чуть-чуть сэрца тут. Видите, тут справа зноў жа, ён альбо мяне абмывае, пропускае праз сакрамент міласэрнасці. У пэўным сэнсе, вядома, сакрамент хросту мы не паўтараем, але гэты момант ачышчэння мы зноў праходзім. І вось Бог альбо мне ўсё прабачае, альбо тады пачакае, калі дазрэеш да таго, каб гэта ўсё ж такі да гэтых грахоў прызнацца. Ось таму часткова Бог не прабачае, альбо прабачае ўсё. Мотивация, вот это важное питание. З навошта я приходжу, бо все таинства, которые у нас есть 7, все как бы деяние Пана Бога, есть для людей верующих. Евангелие написано верующими для верующих. Лічыцца, што людзі, которые прыходзяць да споведзі, это людзі веруючыя. То есть атэіст не прыйдзе да споведзі, бо навошта? Веруючы прыходзіць атрымаць фактычна прабачэнне ўсіх грахоў. Калі няма шкадавання, можа быць вот именно замілаванне, мне это грэх мучае, але ён весь час вяртаецца, напрыклад, да мяне, але я не хачу яго в жыцці, я яго выганяю всякімі спосабамі. Я прыходжу да споведзі як адзін з метадаў, каб атрымаць гэта ўмацаванне. Не толькі Пан Бог мяне абчысціў, абмыў, так, але таксама і ўмацаваў. То есть духовный такий тренажерный зал. То есть отрымліваю моц Пана Бога звыш натуральную моц, каб ісці і ўжо не чыніць зла, граху. Ну, то есть это как бы два такие варианты. Тому шчыра вызнаю все, як ёсць, такое я ёсць, Пане Боже, у Цябе. Ну і он тады лепіць з гэтай гліны, што мае. Не? То есть... Ну, глядзіце, а першая споведь, напрыклад, это ж чалавек прыйшоў, напрыклад, у сталым узросце ўжо спавядацца. Тут же перед імшой не паспееш. Ну, можна дамовіцца на іншы час. Гэта ж там ужо прыйсці там з такім са шыткам. Багажом. Наогул, якби чалавек не прыходзіць з вуліцы на першую споведь і з бухты-барахты, і адразу ідзём спавядацца. Толькі это ёсць працэс падрыхтавання, поэтому святар у гэтым удзельнічае інтэгральна. Працэс падрыхтавання, гэта што там, пост можа нейкі там, ці... Індывідуальна, думаю, тут справа... Рэч у тым, каб зразумець. Разобрацца з грахом, з чаго маю спавядацца. Што, як, калі, як выглядзіць споведь сама. Чаго пачынаць. Так, якая схема, вобразна кажучы, сам абрад. Спачатку трэба прыйсці да святара, дамовіцца. І я думаю, што гэта не адна размова перад споведзю. Ну, это ёсць працэс. Свядомасць, важная рэч, гэта свядомасць, з якой я да гэтага сакраменту прыступаю. Каб не было так, што нейкім чынам там зграшыў. Калі больш там нічога не ведаю, кажу, вяртаючы да нашай папярэдняй гэтай размовы, што так сапраўды жаль агульны за ўсё, ён можа мяне ўратаваць у апошнюю хвіліну майго жыцця. Але калі планую ўсё ж такі змяніць штосьці на лепшае ў сваім жыцці, то варта проста заўважыць, што мне трэба змяніць.
Ось, тому эта падрыхтоўка палягае на тым, каб даць зразумець, каб чалавек больш свядома сапраўды у гэтым удзельнічаў. Ну, глядзіце, гэта ж стрэс. Вы самі сказалі, і стрэс такі, я думаю, што тут... А вось у святароў бывае стрэс, калі ён сядзіць на споведзі і нешта такое, як пачуе, што ой... Ну, як бы стрес не Ці павінен... ўсё роўна, як святар у дадзеным выпадку, як вуха, ці проста там трубка тэлефонная. Чырванее ці не чырванее? Чырванее ці не Ці чырванее. Мне здаецца, што яно ёсць натуральнае, чалавек не выключаецца, ані эмоцый сваіх, ані нічога. То есть ён астаецца чалавекам. І ўспрыманне зусім па-людску адбываецца. Толькі святар не мае права змяніць пасля споведзі падыход да пенітэнта, да таго, хто спавядаецца. Не мае права. То есть гэтае, І ў што... гэтым захаваная таямніца Але споведзі. ж святар ўсё роўна чалавек. Но чалавек, поэтому гэта ёсць мастерство. Святар О, сам ласка. спавядае, і ласка таксама. Ну і крыху, каб зразумець, на чым палягае, бо, вядома, для чалавека прыходжу, ну і зараз тут самому цяжка прызнацца да гэтых правінаў, і некаму зараз гэта распавесці. Ось святарства, ну, можа, нельга так казаць, як кожная прафесія, да? Гэта служэнне, у якім, калі чалавек няспынна трывае, я заўсёды паўтараю так, што каб ніколі не было страху напужаць святара грахом. Па-першае, Святар нічога не баіцца. Не, в тым значыць, што не задзівіш чалавека. Да, што цяжка здзівіць. І тут ужо з власнага, як бы, таксама вопыту, ёсць толькі 10 запаведзяў. І фактычна чалавек Больш не награшыш ужо, чым ёсць. за сваю гісторыю, напэўна, нічога новага, ну проста не прыдумаў. Трэба, ну, не ведаю, быць фантазёрам вялікім, каб нешта там такое новага, скажем так. Пераплюнуць, скажем так, Так, гэта ось. ідзе. І таму, каб гэтага страху не было, што як там, што там зараз на мяне падумаюць. Вядома, я прыходжу, для мяне мае грахі, яны здаюцца выключнымі. Бо толькі я такое нарабіў. Для святара это чарговы пенітэнт у гэтым сэнсе. І сапраўды, ось, адносіны святара, я тут свае асабістыя могу сказаць, гэта перадусім радасць з таго, што чалавек прыйшоў. Да, асабліва, калі чуеш, ну, вот там некалькі год, 5-10 не было споведзі, хвала Пану, што нарэшце ласка цябе сюды да споведзі прыняла. Вось, таму, каб не баяцца, што зараз мяне там пагоняць ад гэтай споведзі, зрэшты, святар свядомы таксама словаў Езуса Хрыста, які казаў, што ён не прыйшоў паклікаць праведнікаў. Калі я адчуваю сябе грэшным, то якраз это маё месца ў касцеле, маё месца на споведзі. Да такіх прыйшоў менавіта Христос. Споведь для грэшнікаў, не для святых, бо я прыношу свае бруды менавіта туды, не? І зноў ж Езус у прыповесці пра мытніка і фарысея, да, якія зайшлі ў святыню памаліцца, і казаў, што калі фарысей, ну да, нібы згодна з праўдай хваліўся тым, што ён не такі, як усе астатнія людзі, што ён выконвае свае рэлігійныя абавязкі, вось і гэтак далей, а мытнік толькі біў сябе ў грудзі, да, і казаў, Божа, прабач мне грэшнага. Езус кажа, менавіта ён пайшоў апраўданы. Ось, не той, хто лічыць, што, ну, у мяне грахоў няма. Ну, няма чалавека, які без грахоў. Да, можна мець цяжкіх грахоў, свядомых, скажем. Наконт яшчэ это стыда, так звана. От это вельмі цікавая справа. Я просто перабіў зараз, ну, глядзіце, вось прыйшоў чалавек на споведь. Так. Выказаўся, паспавядаўся. І ўсё роўна ж, ну, вось гэты стрэс і сорам, да, а потым, як калі прыходзіш, напрыклад, ну, у адзін і той жа касцёл, і потым сядзіць чалавеку на імшы і глядзець у вочы святару і казаць, ён жа ўсё пра мяне ведае, Божа ты мой, як жа ж сюды зараз хадзіць? Ну так. Не, ёсць як бы псіхалагічны фактар і духоўны фактар. Ёсць як бы вельмі важная справа, это свядомасць граху, і адчуванне стыда, адчуванне граху і адчуванне стыда. Бо гэты стыд, ён вельмі фальшывы якім значэннем, бо яго вельмі рэальна адчуваю, не то, што фальшыва адчуваю. Рэальна адчуваю стыд, але гэта цудоўны момант, бо стыдзіцца той чалавек, хто сапраўды шкадуе. То есть гэта ёсць магчымасць памяняцца, першая справа, а другая справа, толькі маніякі не стыдзяцца. Чалавек нармальны стыдзіцца. Гэта з уласнага боку. Так, дакладна. Чалавек нармальны стыдзіцца. То есть пачырванее, спацее, гэта зусім нармальная справа. І яно ёсць патрэбнае для ачышчэння. Гэта духоўнае і псіхічнае ачышчэнне наступае, да, споведзі святой. Таму, я думаю, гэта ёсць зусім нармальная справа, што я стыжуся. Толькі
питання треба задавати, я сам собі так само задаваю. Тобто таке, де треба стидитися? В момент сповіді чи в момент коли робиш, граху. так. Так, тобто в момент граху мені треба постидатися. А тут я от іменно приходжу стидатися, сповідатися. Тобто це неправильно. Ну, момент граху, ви ж розумієте, ми вже про це казали. Я грашу, і я потім посповідаюся. Пограшу зараз і пойду Такий ось посповідаюся. підход. Є такий особний відділ, скажімо так, про який каже катехізис, грахи супроть Духа Святого. Мгм. І один з їх – це навмисне злоуживання ласкою. Тому що ось якраз така ситуація, зараз награшу і пізніше пойду покаюся. Ось гэтага робити нельга. Гэта робити нельга, бо, ну, знову ж кажу, Бог живий. Ось так як у дачыненні да чалавека, да, на якое магу разлічваць прабачэнне, да, калі я зноў ж альбо на аўтасповедзі, ну зараз паспавядаюся і далей пайду тое самае рабіць. Пабіў суседу шкло, вось, ну але заўтра зраблю, ты мне прабачылі, завтра зраблю тое самае. На якое, Ось гэта наўмыснае злоўжыванне нас. Так. Вядома, зноў ж паўтору, што мы можам і не так доўгі час вытрываць у гэтай ласцы слабасць чалавечая. Нават можа і свядома я дзесьці, калі маю нейкую там залежнасць, да, то самае, што про алкаголь, сігареты, да, чалавек курыць. Не так проста сказаць, што зараз ўсё кіну і больш не буду гэтага рабіць. Вось, але раз, другі, трэці, і так як ужо узгадалі ў споведзі, будай ласку, якая мне дапамагае выправіцца. Гэта працэс. Навяртанне да Бога гэта працэс, у якім мы патрабуем Божай дапамогі, але павінна быць супрацоўніцтва. Не проста так, ось я сабе комфортна зараз супакою сумлення і далей буду жыць так, як хачу. Не. Калі ўжо хачу навяртацца, то гэта павінна быць шчыра. А вось вяртаючыся да дрэнных звычак, дазвольце, калі вось мы казалі пра абмежаванне, што есть з умыслам нейкім зроблена, так, што зроблена само па сябе, ну вось тыя, хто не ведаю, бяруць там сігарету, так, кажуць, ну я ж не сам, гэта мяне жыццё заставіла, і я не ведаю, і што кожны раз прыходзячы спаведавацца, яны кажуць пра то, што ну вось ёсць у мяне такая звычка, ну вось як адносіцца да гэтага? Гэта з умыслам зроблена? Ну, ці не? Жыццё прымусіла? Наўмысна ці не? Так, Ну, тут треба брати індивідуальну особу, особливо кожного, так? Бо в основному, коли я приходжу до сповіді, я хочу змінити нечто в своєму житті. Тобто, я хочу розпочати нечто нове, я хочу по-другому. І гэта споведь, вона має зв'язана з тим, що я прийму всі сродки для того, каб поміняти речисність, яка була до сповіді. Тобто, так само і з моїм грехом. Тобто, я вирішаю, наприклад, обмежувати своє палення цигар там до Ну, хоча б каб нейкія зрухи адбываліся Так, і то есть, жаданне імкнення. такая справа, что мое выражение есть такое, то есть я не буду. И приму сродки. Это не то, что я не куплю цигареты, да? Может так само, але треба jeszcze нечто более зробити. Что мне допоможе? Каб не там, то есть може змінити спосіб життя, то есть нечто, або на праці подумати, некий спосіб, як я можу релаксуватися, наприклад, іншим способом, бо тут меня от стресса вывести, да, таким чином. Ну, то есть Такий самоподман. Да, то есть таким, якби таким чином. То есть мені треба ставити перше, то есть щирость, знову таки, як ми кажемо, сповіді святої. Ну і так само планую, що я можу зробити після сповіді, каб не робити так. То есть змінити нечто. Можа, вось для гэтага вот пра пакуты мы яшчэ не сказалі, што пасля споведзі святар так прызначае пакуты. Так, вось гэта Вось якія апошняя пакуты? умова споведзі. Да, што можа вось таму курцу самому, да, зараз пакуту на табе, кінь паліць. І ўсё, і знік з касцёла. Так, ну да. Паспрабуй, можа так. І так, сапраўды апошнім гэтым пунктам ёсць так званая эпітімія, або пакута за грэх. І тут трэба таксама мець свядомасць, бо часам кажу, ну вось пайшоў адмаліць грахі. Мець заўсёды свядомасць, што мае грахі з мяне змывае сам Бог. Цяжар майго граху таксама найлепш ведае Христос, які цярпеў на крыжы. І ўсё, што я магу зрабіць для гэтага, для ачышчэння, скарыстаць гэтай ласкай, якую ён мне дае. То бишь, мае грахі, нават тыя, якія папоўніў яшчэ нават, можа, у жыцці, за іх ужо Христос адпакутаваў. Вось. Аднак, са свайго боку, ну, так як
дарослы з дарослым, скажем так, да, ёсць натуральнае жаданне нейкім чынам узнагародзіць са свайго боку. Хоць это ніколі не будзе з дастатковай кампенсацыяй за гэты грэх, да? мы нічым Богу не аддзячым за тое зло, якое мы робім, але нейкі акт гэтай маёй добрай волі узнагароды за грэх ён павінен быць. І тут ужо на споведзі святар ужо канкрэтна разглядаючы канкрэтную сітуацыю гэтую пакуту накладае. В основном за цяжкія грахі, напрыклад, як аборт, так, з такое дзеянне, то даецца доўгатэрміновую пакуту. Напрыклад, праз 9 месяцаў молиться за дитятка зачатое некое там, то есть в свете здесь есть мама зачала, например, ему погрожает аборт, то молися за это дитятка. И вот як такая долготерминова, может быть, например, праз крыжовый шлях ходить, то есть молитва такая долготерминовая в некой интенции кто-то отрымает. То есть за велич так само за ступень. Але одночасово памятать, что это я не от, вот як эксцелленция сказал, что я не компенсирую Пану Богу своими деяниями то, что я награшу, як некие грехи свои. Это просто моя справа, моя покута, моя мне еще ширей открыть нам Пана Бога. Яшчэ шырэй адкрыць на Пана Бога. А пакуты, нейкая ёсць класіфікацыя? Ці гэта ўсё ж такі канкрэтны нейкі выпадак, і ён, нейкі ж дапаможнік у вас павінен быць нейкі з пакутамі, ці, пералік? Там у кожнай сітуацыі, нейкі ўсё роўна ж, мы ж казалі, 10 запаведзяў, і сітуацыі прыкладна, стандартныя, больш-менш. І ёсць пакуты. Зноў ж, канкрэтна ўстанавіць, тут свой час выкарыстоўвалася ў касцеле, у навучанні, у тэалогіі такая рэч, як казуістика, дзе да кожнага канкрэтнага ўчынку было прывязана канкрэтная, скажем так, узнагарода, альбо, скажем так, сімонія, з чаго таксама у свой час была, што за купіў, альбо столькі грошай склаў, табе столькі грахоў прабачылася. Тут няма з такога парытету, і святар ацэньвае не толькі цяжар граху, але стан гэтага чалавека. Ён можа, бо штосьці яго прывяло да споведзі, але ён так яшчэ не ўпэўнены, хачу паправіцца, не. Гэта пакута, яна павінна дапамагчы яму ўсё ж такі наблізіцца да гэтага рашэння. Час бывае так, што за нейкі, можа, нават невялікі грэх бачна гэтае раскаянне чалавека. Сам факт, альбо так як, зноў ж вяртаючыся да гэтага сораму, ён сябе перамог прыйсці да гэтай споведзі. Это уже пакута. Это ўжо пакута, да. Самая важная пакута для чалавека. Сплыўшага па спіне поту. Ад пакуту, за гэта. І таму это вельмі індывідуальная рэч, якую святар ацэньвае на споведзі. На пачатку сярэднявечча менавіта было в ірландскіх і шкоцкіх монастырах появляліся такія кодексы, дзе знаходзіліся именно спіски магчымых грахоў і пакуты, якія будуць за гэта. Але тут ёсць именно адышлося ад гэта, потому што верылася, што гэта моя пакута будзе мець нейкае вымярэнне збаўчае для мяне. Нават тут эксцэлленцыя згадаў, што Сымоне, адзін з каралёў, напрыклад, атрымаў 60 год нейкіх там пакуты, і ён сабраў сабе людзей, заплаціў, яны сколькі дзён там было, именно адпадкутавалі, ён на працягу 3 дзён сваю 60-гадовую пакуту адбыў. То есть гэта зусім не мае сэнсу именно мераць нейкім именно такім дзеяннем. Аднак жа кажу, именно то, што пакута мае мяне наблізіць да Пана Бога і да такой перамены духовнай, перш за ўсё. Если хтосьці не чытае Святое Пісанне, напрыклад, можа атрымаць пакуту, прачытай, напрыклад, там Евангелие Святого Яна, альбо там Лукі, і сабе раскладі сколькі-то там дзён. І тады чалавек сабе спакойна адбывае такую пакуту ад чытання Святого Пісання, якое Пано вошло во мне мой рытм дня, можа так сказаць. Напрыклад. Ёсць не толькі пакараннем, але сродкам, які дапаможа мне змяніцца, выхавацца ў нейкім добрым накірунку. І з якой перыядычнасцю? У нас літаральна тут хвілінка-дзве засталося. З якой перыядычнасцю трэба хадзіць спавядацца? Каталіцкі касцёл устанавіў мінімальны парог
Да? По-рознаму гісторыі былі вельмі розныя тэрміны, увогуле падыход да споведзі, да? Калісьці чалавек мог толькі раз у жыцці паспавядацца, да? Эта пакута яна была, скажем, і часто ўжывалася публічная пакута, расцягнутая па часе. Вось сёння часцей ўжываем такую споведь, скажем так, ну, па-першае, на, вядома, індывідуальна, калісьці таксама быў перыяд, што можна было паспавядацца і, скажем так, публічна, да, і таксама заахвочвалася. Вось. Касцёл вымагае, да, нават ужо сам пад цяжаром граху, мінімум раз на год. Вось мне цяпер з часу Вялікага посту, з пачатку Вялікага посту, да, праз увесь велікодны перыяд. Вось. Это мінімум, ну, калі лічу сябе хрысціянінам, католікам, то это мінімум павінен быць выкананы. Раз на год, ну а так, для добра сваёй душы. А далей ёсць. так, это ўжо залежыць Калі ад грэх цяжкі патрэбы. паяўляецца, як мы сказалі, іду да споведзі. Ну і вось тут хаця б раней крыху згадалася наконт ось тым адрозніваемся ад нашых братоў праваслаўных, няма абавязку посту перад пакутаю. Не ведаю, мне, магчыма, гэта і добрая была прэча, якая яшчэ дапамагла б мне ўсвядоміць цяжар маіх грахоў. Вось, а трэба памятаць, што сама споведь нам не патрэбная для прыняцця святога прычасця, святой камуніі. Прыняцця Ісуса Хрыста ў сэрца. І вось тут ужо нас пост перад святым прычасцем, перад камуніяй абавязвае. І яшчэ одно вымярэнне, которое мы ще не сказали, это компенсация Пану Богу и людям за вот именно некие ущербы приношу. То есть именно якби тут ситуация такая, коли я нечто скраў, я зобовязаны это вернуть. И коли я, например, покрыўдзіў кагось, я обовязаны попросить прабачэння. Да? То есть якби вернуть гэты баланс, который я порушил, наколькі могу. Если я украл сникерс в магазине, его съел, я не могу его вернуть. Ну вот именно, и тут ситуация такая. То есть именно мне трэба вярнуць, прынамсі, вот именно ахвяраванне грошай кінуць в касцёл, там, в царкву, купіць нешта для беднага, даць хлеб. То есть некая форма мусіць быць, павінна быць. Дзякуй за цікавы расповед. Час ўжо выйшаў, зноў імгненна ўсё праляцела. Дзякуй за расповед, поспеху вам у вашым служэнні і такой нялёгкай, але цікавай працы. Дзякуй вялікі. Так, і ну, віншуем усіх, канешне ж, са святам, і у нас засталося яшчэ паглядзець афішу. Так? Всё. Арт-пространство Толстого 7 приглашает на фотовыставку «Белорусский амбратип». В экспозицию вошли портреты и натюрморты, выполненные в старинной технике амбратипии, которой уже более 160 лет. Суть техники заключается в получении негативов на стеклянных пластинах с коллоидной эмульсией. Все представленные на выставке работы демонстрируются в оригиналах впервые. Гостей экспозиции также ждут мастер-классы, на которых все желающие смогут посмотреть, как зарождалось искусство фотографии. Выставка открыта с 10:00. Музей истории частного коллекционирования приглашает на выставку авторской куклы «Бархатная сказка». Авторская кукла – это уникальное художественное произведение, которое передает настроение автора, его мысли, эмоции и чувства. И персонажи Натальи Поликарповой, автора экспозиции, дарят своему зрителю сказочную атмосферу волшебства. Выставка работает с 10:00. Национальный академический драматический театр имени Куба Колоса представляет спектакль-рассказ «Однажды смотрел на солнце я», посвященный 125-летию со дня рождения Максима Богдановича. Артисты театра приглашают зрителей пройти через разные этапы жизни поэта и взглянуть на мир через призму поэтического дара мастера белорусской лирики. Начало спектакля в 19:00. Ну вось паглядзелі мы афішу, даведаліся, што будзе адбывацца ў нашым горадзе, ну а святочны тыдзень будзе працягвацца і вельмі шмат падзей будзе адбывацца у розных канфесій. Вось таму глядзіце «Вечарні Віцебск», усё будзе на гэтым тыдні. Так, і вас зараз зноў павіншуе са святам гурт «Таліта Кум» з касцёла Святой Барбары. Нясумнага вечара і пакуль пабачымся. Всяго добрага.